Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і ад усіх гэтых страхаў, пра якія мы казалі падчас першых нашых стрымаў, вайна ў Іране, а таксама выбары ў Коордынацыйную раду, страх-то які. Мы зараз паговорым пра іншыя страхі, пра чалавечыя, пра жыццёвыя, пра літаратурныя жарсці. Ну і ввогуле, што адбываецца з намі і вакол нас, але з іншага пункту гледжання, калі паглядзець, мы паговорым з пісьменніцай, публіцысткай Евай Вежнавец, ну ці Света Курс, як каму больш падабаецца. Прывітанне, Света. Прывітанне, Зміцер, і ўсе прывітанне. Толькі я не ведаю, што табе адказаць, тому што, як казаў Шалкевіч, я стаміўся паўтараць тыя самыя словы і хачу памаўчаць. Але дзеля павагі і любові да цябе, тут я ўжо абсалютна бескампліментарна, і да ўсіх я прыйшла, вось, можа, ты мяне здолеш разварушыць. Я таксама спадзяюся, таму што можа часам і хочацца памаўчаць, але часам бывае, што і варта што-небудзь сказаць. Хаця, безумоўна, ты вот сваім адным выказваннем паламала ў мне ўвесь сцэнарый, які вот я сабе збудаваў у галаве нашай размовы. А я тебе не шкадую. Ты добры інтэрв'юер, справішся з усім. Ведаеш, ты вот гэтымі сваімі словамі пра што, можа быць, ужо ўсё сказала, памаўчаць, паўтарацца. Мяне заўсёды как бы цікавіла, ведаеш, калі мы пачалі да Святланы Алексіевіч, асабліва пасля таго, як яна стала нобелеўскай лаўрэаткай, звяртацца з пытаннямі на ўсе тэмы. І пра літаратуру, і пра рэжым, і пра вайну, і пра там чырвонага чалавека, пра ўсё. А потым такая, ну што наляпнула во на гэтую вот тэму, ну вот, ну што тут. І наколькі цябе зараз вот рознымі пытаннямі, просто ты стала для пэўнай колькасці людзей, ну как бы аўтарытэтам. А раз аўтарытэт, значыцца, ён можа выказаць важкае меркаванне на любое пытанне. І вот наколькі табе вот гэтая сітуацыя, калі да цябе прыходзяць і там раскажы вот што-нибудь, я не ведаю, там пра касмічныя караблі, як яны баразджат прасторы. Ну, я образна, канешне, але наколькі вот здараюцца сітуацыі, што пытанні ставяць цябе ў тупік, і што ты робіш у такім выпадку? Мяне ніякае пытанне ў тупік паставіць не ў станек, потому што калі я чаго не ведаю, то я так і скажу. Адзінае, што вось гэты маральны аўтарытэт, то я вельмі прасіла ўсіх мяне так не ўспрымаць. Гэта мяне абмяжоўвае, мне робіцца няёмка, нядобра. Чалавек не можа быць маральным аўтарытэтам, калі ў ім няма боскага складніка. Нават Езус пазбягаў магчымасці быць аўтарытэтам, ён жа сказаў пра гэта і не аднойчы ў Бібліі. А ўжо што гаварыць пра кожнага звычайнага чалавека? Гэта чалавека сцясняе. Ён баіцца быць сабою часамі. Я не баюся, тому што я ад мяне я не належу ні да якай структуры, я нікога не магу зганьбіць. Але аўтарытэтаў маральных на самой справе няма. Не бывае, людзі слабыя, і гэта добра, што людзі слабыя, а тыя, которые імкнуцца заваяваць сваёй думкай і сваёй асобай увесь свет, мы ж бачым, у якіх уродаў яны ператвараюцца, іх проста фаніць. Ну да, але з іншага боку, калі людзі слабыя, яны і шукаюць сабе вот нейкае, на каго абаперціся, каб потым, можа быць, і вінаватым яго зрабіць. Ну, не. Людзі шукаюць не аўтарытэта, людзі шукаюць праўды, шукаюць сэнсу жыцця. Людзі баяцца сысці, так і не знайшоўшы гэтага сэнсу. І звяртаюцца да ўсяго, што можа ім прынесці адказ на гэтае пытанне. А вінаваціць яны гэтага чалавека потым ці не, на гэта ўвагі звяртаць няма чаго. І што ён іх расчаруе, таксама няма чаго на гэта звяртаць увагі, таму што ён і не нанімаўся іх ачароўваць, разумееш? Іх ці нас. Я часамі яшчэ думаю, што мне ўжо і перастала падабацца гаварыць я і людзі. Потому что гэта, вот я написала «Людзі, вы моя сімфонія», потом подумала, так я ж сама чалавек. Як яны могуць быць маёй сімфоніяй, калі я нота ў гэтай сімфоніі? І цяпер мне цікавей гаварыць пра кожнага чалавека. І нават чалавека занадта ўзнеслі на трон. Мне цікавей гаварыць пра канкрэтнага чалавека, канкрэтную асобу, якую, напрыклад, завуць Зміцер. Альбо Сергей, альбо Марыя, альбо Нерінга, бо я закахалася в літоўскі іменнік. Вось так мне цікавей. А людзі і чалавек — это занадта абстрактныя паняткі. Давай трошечку вернемся на пару дзён назад. 26 лютага
здарыліся ў адзін дзень две падзеі. 3. Ну я пра дзве как бы ведаю, гэта дзень народзінаў Еўрарадыё і пачатак працы віленскага кніжнай выставы, кніжная кірмаша. І как бы хтосьці скажа, а прычым тут вот адно да другога Еўрарадыё са сваім днём народзін. Справа тым, што Святлана працавала фактычна ад дня народзінаў Еўрарадыё 14 гадоў на Еўрарадыё і фактычна маці гэтага праекта з аднаго боку. З другого боку, у Вільні на ось гэтай віленскай выставе кніжнай была прэзентаваная Святланы кніга, пераклад дакладней на літоўскую мову. То бок вось так вось две. А трэцяе што? А гэта мае адзіныя імяніны. Я ж по польскаму календару таксама жыву, і імя Святлана у іх няма. Ёсць імя Фаціна альбо Фацінія. І адзіныя мае імяніны якраз і прыпадаюць на 26.02. Вось месяца. І для мяне гэта вельмі важна. Яшчэ таксама гэта быў дзень майго першага прыезда ў Польшчу. Так што 20годдзе Еўрарадыё, 20годдзе майго прыбыцця ў гэты край. Я усе даты вельмі шаную, люблю, і яны даюць мне, падставу для мыслення. А Еўрарадыё взяло вялікі кавалак майго жыцця і вельмі шмат нечаго дало. Я вас і радыё дагэтуль успамінаю з цеплынёй і ностальгіяй. Так вось давай да ўсё ж такі выставы, хаця мне калі-небудзь будзе цікава пачытаць якую-небудзь там, я не ведаю, там кнігу, не кнігу, но што-небудзь такое твоё вот звязанае з Еўрарадыё, але пра выстав, пра кніжную про твою кнігу на літоўскай мове. Наколькі гэтая паездка, наколькі гэтыя сустрэчы, наколькі гэтыя размовы і гэтыя літоўскія воўча былі, карацей кажучы, твае эмоцыі? Ведаеш, часамі я сябе падазраю, ці не восторжаная дурачка. Вось, мне і тут, значыцца, я быў такі момант, што я себе заподозрила, што я сапраўды восторжаная дурачка, гаворачы на трасянцы. Ну, што я ведала, што мне літва і літоўцы моцна спадабаюцца, на мяне блізкія на нейкім глыбінным узроўні. І гэта так і адбылося. Я прыходзіла ў захапленне да ўсяго. Ад іх імёнаў, ад іх падыходаў да культуры, ад іх падыходаў да ўласнай нацыянальнасці, да ўласных глыбокіх, глыбінных паганскіх каранёў, хаця яны гэтага слова не любяць. У нас сумесны фальклор, там вобразны шэраг адзін да аднаго. Мне падабаецца іх глыбіня, іх закрытасць ад іншых. І тое, што да іх сэрцаў цяжка прабрацца, але калі прабярэшся, то яны будуць табе вельмі блізкімі людзьмі, і адначасова іх такая выхаваная адстароненасць мне таксама спадабалася. Карацей кажучы, я пазнаёмілася там з дзясяткамі людзей, і ўсе яны былі мілыя, а Вільня мне спадабалася таксама моцна, і літоўскія, і беларускія, і іншыя яе элементы. Нават тыя, якіх я не заўважала ў першыя мае паездкі, але асабліва мяне зацікавіла тканка краіны, дзе я не была. Бо ведаеш, я на аўтобусе люблю ездзіць. Самалёт, ён жа чалавеку нічога не дае, апрача хмараў, але калі едзеш на аўтобусе, то праязджаеш праз такія вёскі, дзе да могілкаў можна з акна аўтобуса да крыжа дакрануцца. І вось я глядзела, нібыта дакраналася да гэтай краіны. Ну і вось, мне было шмат сустрэчаў, шмат інтэрв'ю, і потым ужо моя перакладчыца, найдаражэйшая моя перакладчыца Юргіта сказала, што ўсе кніжкі былі выкуплены, ні аднаго асобніка не засталося. І мне сказалі, што наш праект быў адзін з самых паспяховых на гэтым вялікім кніжным кірмашы. На дадатак я вельмі спадзяюся, што маёй перакладчыцы дадуць прэмію, галоўную перакладчыцкую прэмію Літвы, бо яна гэтага заслужыла. Я яшчэ свае эмоцыі не кантэйніравала, але што дакладна я хачу, гэта пазнаёміцца з Літвой вельмі сур'ёзна. Я-то і Польшчу люблю, але Літва мне сувымерная і вельмі нейкая каханая. Вось галоўныя мае высновы з паездкі ў гэтую краіну. Мы адкрыта гаварылі пра тое, што пра тыя праблемы, якія у нас цяпер ёсць паміж намі. У нас ёсць нейкія пытанні да нашай спадчыны, у нас ёсць пытанні таго, што літвінізм гэта так званы, у нас ёсць пытанні, што Святлана Ціхановская, яе, можна сказаць, арганізацыя ці штаб, ці як гэта называць дакладна, не здолелі там утрымацца. Шмат у нас пытанняў, але гэта ўсё абсыплецца, а сутнасць застанецца. І мне было вельмі цікава паглядзець, што ж это за сутнасць такая, якую я адчуваю, але не бачыла
Вось. І мы звычайно 90-е, 80-е, 70-е, все жыццё, пакуль я жыву, мы глядзелі адзін на аднаго праз прызму Масквы. Масква рабіла пераклады, пра Чурлёніса мы ведаем у расійскіх перакладах, пра пісьменнікаў сучасных мы зусім не ведаем, бо па-літоўску не чытаем. Але калі пачаць гэта чытаць, і дзякуй Богу, гэта ў нас ужо выдаецца, то мы адкрыем побач з сабой вельмі цікавага суседа. А такое ж адчуванне, што мы іх добра ведалі і так. То бок это было падманлівае прачуванне. Для мяне падманлівае, бо я не думала, што мы іх дастаткова добра ведаем, мы іх ведаем малавата. Ведаеш, я яшчэ не вельмі просто каб зведваць іншы народ ці іншага чалавека, трэба, каб ён табе дазволіў у сябе зведваць. І каб, магчыма, дапусціў цябе да сябе. І не хачу быць навязвацца. Але вось такімі невялікімі штрыхамі і невялікімі жэстамі мы можам зрабіцца вельмі прыязнымі суседзямі. І ў маім ідэалістычным уяўленні нам пара гэта рабіць, таму што рана ці позна ў нас не будзе мяжы. Ні паміж палякамі, ні паміж літоўцамі. Мы ўсе будзем у еўрапейскай супольнасці. Для мяне гэта з'яўляецца абсалютна відавочным наступствам падзення вядома чаго і вядома як. Я хацеў бы звярнуцца яшчэ да сустрэч, таму што апроч сустрэчы ў межах выставы, дзе там было афіцыйныя, скажем так, там з аўтограф-сесіяй, там з пытаннямі, з усім астатнім, у цябе была яшчэ адна сустрэча з беларусамі у царкве. І як ты да гэтай сустрэчы? Вот я калі чытаў рэпартаж з гэтай сустрэчы, у мяне склалася ўражанне, што гэта была сустрэча, калі беларусы, найперш тыя, хто быў вымушаны выехаць з Беларусі пасля 20-го года, прыйшлі да цябе са сваімі слязьмі. Конечно, часткова так. Тому што быць пазбаўленымі бацькаўшчыны это вельмі складана. Мы абедзве часткі нашага народа моцна пацярпелі. І тыя, хто мае магчымасць жыць штодня на Беларусі, але не маюць бяспекі і спакою і свабоды, і тыя, которые жывуць тут, але не маюць бацькаўшчыны, моцна пацярпелі. Так, гэта была частка нашай сустрэчы, але не толькі, бо кінь свой вечны плач свой аб старонцы, гэта непрадуктыўна. Плачаш, плач, плачацца, плач, але не толькі ж гэта, не толькі гэтым чалавек жывы. Мне спадабалася болей тое, што мы былі на роўных на гэтай сустрэчы. Там не было адказаў і пытанняў, там была размова усіх з усімі. І я атрымала ад іх цудоўныя падарункі. Атрымала у прыватнасці з рук айца Георгія Роя і ад імя супольнасці, ад імя парафіяну атрымала абраз. Я вельмі сур'ёзна такіх падарункаў стаўлюся, безумоўна. І ў гэтых мурах адчуваецца нешта містычнае. І да таго ж мне здаецца, што Вільня не чужая. Іх не выкінула ў Сіднеі, іх выкінула ў Вільню. Нас выкінула ў Польшчу, это таксама не зусім чужое. І людзі адзінае, што ўсе людзі, это я ўжо таксама заўважыла на цырымоніі ўзнагароджання кінакрытыкаў у Варшаве, людзям бракуе публікі, публічнасці, прызнання, яны не ведаюць, ці тое, што яны тут робяць, яны не робяць у пустку. Вось гэта рэальная праблема самаадчування гэтых людзей. Некаторыя нават перастаюць рабіць, бо на Ютубе мала праглядаў, бо ўсё ідзе нібыта як у вату, няма водгуку і таму падобнае. Вось мне здаецца, што гэтую праблему вельмі цяжка пераадолець, таму што нас жа спецыяльна адразаюць. Кніганошаў жа ж не проста так усіх пазабіралі. І Андрэя Якіма, і ўсіх культур-трэгераў нашых не проста так жа знішчаюць. Яны хочуць проста, каб сувязі паміж творцам і чытачом, гледачом не было. Гэта сапраўды так. І у дадзенай сітуацыі мне вось я пачытаў твае выказванні пра тое, што нягледзячы на тое, што зараз можа быць нават у бліжэйшы нейкі час нас чакаюць вельмі змрочныя, самыя цёмныя часы, але ты пераканана, што свет-то хутка. А што дае табе перакананасць? І хутка гэта у тваім разуменні як? У гістарычным праз там 100 гадоў гэта для гісторыі гэта ж хутка ці як? Не. А адчуванне мяне такое, што гэта можа адбыцца ў любы момант. Заўтра альбо праз 5 гадоў. Гэта зразумела, як з дыназаўраў, якого можна сустрэць, што ён з-за угла выйдзе ці не, 50 на 50. Не, просто ўсе перадпасылкі гістарычныя гатовыя для таго, каб у нашай частцы свету запанаваў парадак, спакой і свабода. Гістарычныя перадпасылкі, аднак, не заўсёды складаюцца ў наступствы.
І, ну, ты сам гэта цудоўна ведаеш, я сама гэта цудоўна ведаю. І я уважліва сачу, лаўлю кожны знак. І цяпер свет вельмі звязаны паміж сабою. І нават падзення аяталоб, которых ты прыпомніў у пачатку, і іранскае пытанне, іно можа на нас вельмі моцна паўплываць. Я ж не буду выказвацца як палітолог, альбо гісторык, альбо месія, не дай Божа. Я просто расказваю пра свае самаадчуванні, свае адчуванні, на гэта я права маю. І зноў жа, часамі я пытаюся ў сябе, ці не дурная я, ці не восторжанная, ці не знатая вялікая аптымістка. Але я з 90-х гадоў яшчэ ведала, што гэта ўсё паправіцца. Толькі я не ведала, што давядзецца гэтага чакаць дзесяцігоддзі, і мы амаль пражывём сваё жыццё, і толькі тады гэта паправіцца. І хутка вылупіцца цмок, который я тады написала. Аказалася, што гэта памылачка, таму што нам доўга давялося гэтага чакаць. Але цяпер я адчуваю, гэта зарава разгараецца, я як сляпы чалавек адчуваю сонца на твары, не гледзячы на тое, што я, магчыма, сляпы чалавек. Пабачым, пажывем, пабачым. Можа, мяне потым палкамі і камянямі будуць ганяць усюды, што ж ты такое навыдумляла, зрабілася ўсё яшчэ горш. Але я бачу, што наш забойца канае. Ён выкрываўлены. І паглядзім. Ну да, ведаеш, калі у 21 годзе я сюды вот пераязджаў, напісаў там вельмі такі допіс у Фейсбуку, там што ну мы вернемся і хутка вернемся, і мне адказаў Сергей Навумчык, які сказаў, ведаеш, калі мы 30 гадоў таму з'язджалі, мы таксама былі перакананы, што хутка вернемся. Але вот колькі часу прайшло, і таму вот мы хочацца верыць у твае вот гэтыя прачуванні там ці як там твоё бачанне, але вот боишься спалохаць. Сурочыць ты баішся. Сурочыць, так. Да. Але чаго тут баяцца? Неважна, вернемся мы, чым гэта скончыцца. Мы ж павінны жыць нібыта ўсё прыўкрасна і рабіць нібыта ўсё прыўкрасна, потому што які сэнс чакаць і жыць у паўсілы і рабіць у паўсілы. Мне, напрыклад, усё адно. Амаль што ўсё адно, хлусіць не буду. Ці будуць мае думкі, выказванні, мае кніжкі людзі чытаць? Я хачу пішу, хачу не пішу. І я думаю, што падыходзіць да гэтага трэба менавіта так. Зарабляць мы ўмеем, трымацца за жыццё ўмеем. І трэба жыць так, нібыта ўсё будзе добра заўтра. А калі сядзець і раскрыўшы дзюбу і чакаць, пакуль дождж туды ўпадзе, то можна не дачакацца. Я побачыў такую, ну, как бы, як-то правильно нават сказаць, опісанне ці характарыстыку тваёй аповесці, твою кнігу я назвалі «Балотная аповесць». Казка. Балотная казка. Я сама яе так назвала. Колькі там казачнага? І наколькі добрая гэтая казка? Казка самая рэалістычная з таго, што чалавецтва стварыла, таму што яно ў вялікіх метафарычных, у вялікіх вобразах, у вялікіх архетыпах апісвае чалавечае жыццё. А магія казак, яна не ўсемагутная, але адначасова яна магутная, яна паказвае, магія казак гаворыць пра тое, што ўсё на свеце створана адной Божай рукой, і супадзенняў не бывае, і містыкі не бывае. Усё на свеце вельмі разумна, талкова і сэнсоўна уладкавана, але жыццё бессаромная штука. І яно нас не шкадуе, яно жорсткае бывае, і бывае, што мы трацім веру цалкам, і ў справядлівасць трацім веру, але праходзіць некаторы час, і ты бачыш, дзеля чаго гэта ўсё было зроблена, і чаму ўсё было так, а не інакш. Казка гэта і страшна, і цудоўна, і таму, на маю думку, гэта як найлепей аддае існасць жыцця, таму што ніхто з нас не ў бяспецы. Гэта паказвае, напрыклад, Дубай. Самае багатае, усе туды паехалі ратавацца, а туды брэмс прама ў 5-зоркавы гатэль. Сам бачыш. Я яшчэ часамі думаю, ну вось, ёсць бяспечныя краіны, куды б я паехала? У Гішпанію. Яны бяспечныя, яны далёка, яны бежанцаў прымаюць і хоць бы хны ім, а потым узгадваю, колькі яны сядзелі пад генералам Франко. Нідзе няма бяспечных месцаў. Параўнаўча ўсюды можа прыляцець у галаву, ну так што стала? Але чаму вось менавіта гэтая казка пра гэтую гераіню алкагалічку, пра вось гэтыя вот усе, здавалася б, ну нейкі недзе бруд, нейкае вот это вот такое вот все, і яно зачапіла. Вот у цябе ёсць тлумачэнне? Ніякага ў мяне няма тлумачэння, але з Даўлатова мне больш падабаецца ягонае пытанне: а ты б чаго хацеў?
От я тебе пытаю, а ты б чаго хацеў? Якога я павінна была б зрабіць героя і якую б я павінна напісаць тэкст? Дзе б я ўзяла гэтых усіх эльфаў і анёлаў з правільным жыццём і прызвычаеннем? Ды ў каго пальцам не ткні. Нармальных, здаровых і дарослых людзей, цалкам нармальных, здаровых і дарослых не існуе. У нас ва ўсіх ёсць псіхалагічныя асаблівасці, псіхічныя асаблівасці, і таямніцы нашыя, і шкілеты ў шафах. Але, ў прынцыпе, мы 80% людзей – гэта добранамераныя істоты, которые хочуць быць карыснымі грамадству. 80% гатовыя ўвесь час дапамагчы. Якія змагаюцца з уласнымі дэманамі, з траўмамі нараджэння і існавання. Таму што бацькі калечаць нас як умеюць, з найлепшымі пабуджэннямі. Настаўнікі нас калечаць, як умеюць, з найлепшымі пабуджэннямі. Жыццёвыя абставіны, людзі навокал нас таксама калечаць з найлепшымі пабуджэннямі. Ну, вось і мы такія ўсе, ну, дык і што з таго? Мы дарослыя. І мы ж такія ўсе на 80%, ладно, ну вот калі верыць Святлане, але гатовыя там і да нейкай супольнай дзейнасці, да талакі, да святла, да ўсяго астатняга, а потым паглядзіш на тое, што адбываецца побач з табой, нават у дыаспары, вот у польскай, беларускай, у Польшчы, і думаеш, господи ты, Боже мой. І вот гэты з гэтымі вот нешта вот з таким вот, з такой супольнасцю можна нешта пабудаваць светлае. На маю думку, саманадзейныя людзі не валодаюць навыкамі негвалтоўнага дачынення, негвалтоўнай камунікацыі. Калі ты можаш сказаць чалавеку, што ты думаеш, не наступаючы на ўсе ягоныя мазолі. Я гэта па Фейсбуку бачу, і ў размовах бачу. Ты, чучундра, што ты такое нясеш, правільна, вось так, лепей не гаварыць. А я гляджу, вось, бывае так, што мне на Фейсбуку чалавек выказваецца куртуазна і як паложана, выкладае сутнасць так, каб нікому не наступіць, не завадзіць, а потым я гляджу, як ён у іншых месцах выражаецца. Боже ж мой, там так бязлітасна валіць папросту у нос. Верагодна, так яны ўяўляюць праўдзівасць, так? Гаварэнне праўду і не падлабуньванне, не ліслівасць да іншага чалавека, але не падлабуньванне і не ліслівасць да кожнага чалавека выглядае цалкам інакш. Это гаварыць праўду, гэта як паркавацца, ведаеш, калі ты уязджаеш на паркінг, ты ж глядзіш, каб нікога не зачапіць, нікому дверцы не зачапіць, нікому люстэрка не сарваць. Але чамусьці, як ідзе справа пра дыскусію грамадскую, то ўсё пруць як танкі. А вы не танкі, вас таксама саб'юць яшчэ так. Яшчэ і наводму аж дадуць, яшчэ і дзяцей вашых успомняць, і ўнукаў, і вашыя хваробы, і вашу старасць, і ўрэшце рэшт вашу фізычную недасканаласць, і тое, што вы калісьці пазыку не аддалі, яшчэ чаго-небудзь. Вам прыпомняць усё, таму што вы іншым чалавеку прыпомнілі ўсё. Але калі это толькі нудна гучыць, што негвалтоўная камунікацыя, а на самой справе гэта адзіны метад жыць і гаварыць адзін аднаму праўду без таго, каб шлепа не валіць у чалавека, у іншага. Тут ужо падказваюць, куды лепей паехаць за бяспекай, хтосьці раіць Новую Зеландыю, хтосьці Канаду, асабліва канадскія лясы, там дзе-нибудь там тэрыторыі вялікія. Дарэчы, вот табе вялікія вітанні ад нашага агульнага знаёмага і сябра ад дарогі. Святлана, абдымаю ўсім сэрцам, якая ты цудоўная з метро, дзякуй за цудоўную госцю. Ну, мне што дзякуй, вось дзякуй, што Святлана дайшла. Мы з ім цягаемся па кірмашох, ён цудоўны таксама. Это добры кампан у добрых прыгодах. Вот так вот. Такими, вот так. І вам дзякуй за ваш дзякуй, як кажуць. Чаму не? Святлана, я вярнуся да пераклада тваёй кнігі на літоўскую мову. Гэта 11-я мова, на якую перакладзеная твоя кніга. Ужо і 12-я. 12-я ўжо. Да, паддам інтрыгі, ёсць 12-я. Неважна. Ёсць 12-я. Намікнём? Не будзем, бо мне не дазволілі пакуль што. Але добра, няхай 11-я. І пра што ты хацеў спытацца? Але ёсць і 12-я. Пахвалілася. Слухай, як без гэтага? Сам сябе не пахваліш. Будуць хадзіць гордыя і не пахваліць ніхто. Але я пахвалю. Па-першае, віншую з тым, што настолькі моў перакладзеная, гэта сапраўды, мне падаецца, гэта вельмі важна не толькі для цябе, як для творчага чалавека, але і ўвогуле для беларускага пісьменства, для беларусаў, для нас, што
нас вот пазнаюць праз такую кнігу, праз такую творчасць? Дык я ж такая не адна, шмат беларускай літаратуры цяпер у свеце перакладаецца. Я вось так наўскідку не перакажу, але Саша Філіпенка, у яго нашмат болей перакладаў і нашмат большы наклад і нашмат большае ягонае гучанне ў свеце. Тое ж самае Альгерд Бахарэвіч, Юля Тимофеева. Просто зараз усіх не назыву і звычайна не называю імёнаў, каб нікога не пакрыўдзіць, што не ўспомніла. Але я такая, на шчасце, не адна, і кніжка моя даволі нішавая. Я ўдзячная гэтаму поспеху, але кніжка даволі нішавая. А вось іншыя зрабілі болей, і мы павінны быць удзячныя. Гавару гэта не з фальшывай сціпласці, а проста я ведаю, што я проста адна з многіх. Ну, сапраўды так. Не сказаў бы, што прямо ўжо так з многіх, на вялікі жаль. Можа быць, і больш вартых пісьменнікаў, каб іх твораў, каб перакладалася на іншыя мовы, але гэта сапраўды вельмі важна. Слухай, я разумею, што вот, мовы, на якую перакладаюць, ты асабіста не ведаеш. Але вот, ці можна неяк зразумець, адчуваць, як пераклады мяняюць тваю кнігу? Вот на літоўскую пераклалі, яно дадае... Дадае. Калі гэта добры пераклад, то змяняе і дадае, і пакідае аснову. А вось літоўскі і польскі пераклад, гэта для мяне пераклады найбольш важныя, таму што гэта як бы... Я маю сантымент да княства і кароны, і ўсё яшчэ лічу, што мы павінны жыць без межаў і ўзаемадзейнічаць між собку. І мае абедзве гэтыя перакладчыцы, і Юргіта, і Малгажата, я іх разумею дасканала. А Юргіта нават выглядае, як моя бабуля ў маладосці. Прыгожая маладая жанчына з амаль сінімі вачыма, а з русымі валасамі. Я калі яе першы раз убачыла, я была патрэсеная, мне як якісьці удар маланкі. У мяне быў настолькі яна падобная на маю бабулю. А я яе памятаю 40-гадовая, яна дакладна так выглядала. І ведаеш, я вельмі асцярожна стаўлюся да Юргіта. Я хачу, каб для мяне настолькі дарагая як асоба і перакладчыца, што я баюся і зрабіць што-небудзь не тое, і сказаць што-небудзь не тое. Проста я вельмі берагу і вельмі шаную. Малгажата мне прасцейшая і бліжэйшая, бо мы сябруем ужо вельмі шмат гадоў. Але іхныя пераклады, яны туды ўлажылі шмат польскасці і шмат літоўскасці. Я менавіта на гэта так і гляджу, і гэтага кніжка патрабуе, каб гэта была універсальная гісторыя ў нацыянальных апранахах. Слухай, наколькі моцна на тваю творчасць, на тваёй творчасці адбілася твая ўласная гісторыя? Мы з табой знаёмыя даўным-даўно, но я не ведаў гісторыю твайго прадзеда. Я ўжо не кажу пра апошнія, пра што ты прайшла, тут я как бы сведкам быў, але і іншыя розныя, я даведаўся, што, оказывается, таксама там у дзяцінстве, падлеткавым узросце у цябе былі праблемы і клінічная смерць і ўсё астатняе. Это было падчас аперацыі, гэта не лічыцца, потому што мяне ўратавалі раз, і па-другое, я пры гэтым не прысутнічала. Але ўсё гэта, пачынаючы ад прадзеда, я тут накіну, каб вы самі пашукалі гэтую гісторыю. Ён быў НКВДшнікам, такім з крывавымі рукамі. Так. І вот это все, па-першае, адкулена ўсяго столькі шмат на аднаго чалавека, і па-другое, як яно адбіваецца на тваём. А я ніякі не выключны чалавек, калі ты ўспомніш, калі ты падымеш сваіх продкаў і ўспомніш, што адбывалася з табой, бо я пра цябе таксама шмат ведаю, то ты таксама не ішоў па жыцці з капелюшом, з ружамі і не раскідаў іх налева-направа. Рознае ў цябе было. Я ўпэўненая, што ў Сергея тут прысутнага было свае перажыванні. І ва ўсіх людзей, што сядзяць, тут былі свае перажыванні. І калі кожны чалавек напісаў пра сваю кніжку, мы б усе і здрыгануліся, і ўзвесяліліся. Потому что жыццё чалавека страшна і прыўкрасна, як я і сказала. А я просто улезла і паглядзела, хто былі мае продкі, і то до конца не ведаю. Мне вось з архіва прыслалі мой род, пачынаючы з 16 стагоддзя, так? Толькі я, пакуль баюся туды лезть, даведалася толькі, што адзін з маіх продкаў быў немцам і трымаў глыбокім пякарню. Млын і пякарню. І паколькі мне гэта страшэнна і льсціць, адзінае, што я пакуль даведалася. Але рана ці позна мне хопіць адвагі зазірнуць, што ж там было. А чаго ты баішся? Пекарня, ўжо добра. А чаго баяцца лезці? Чорт яго ведае. Баюся і ўсё.
потому что кон, тому что лёс, тому что падабенствы. Мне падабаецца адзін з маіх продкаў Ціхан, который быў гультай, аглаед, не любіў працаваць, затое быў стыхійным птушкаведам, стыхійным арнітолагам, займаўся птушкаваннем, хадзіў па балотах і збіраў яечкі і насіў у хату, а жонка і дзеці гойсалі без прыгляду. Вось і хлус быў, кажуць, рэдкасны. Вось з гэтым сваім продкам я бачу ў сабе вельмі шмат агульна. Мне галоўнае, што жонка лётала па свеце без прыгляду. Ты ведаеш, што зазначаў мужчына ў сялянскім побыце? Это ж станавы хрыбет гаспадаркі. Яна ж табе не ўзарэ ўсяго. Ёй трэба жаночую сваю працу рабіць, так? А яму мужчынскую. Але яго апрача птушкавання мала што цікавіла. Ёй трэба было галасіць, бо на сяле ж трэба галасіць. І трэба было успомніць штосьці добрае, прыгожае пра свайго мужа, які ён быў карысны. Думала і прагаласіла толькі адно: а мой же ты ціхончык, а твае ж яечкі стаяць на ўсіх палічках. Все, што яна добрага пра мужика згадала. А вось, і мне гэты ціхончык вельмі блізкі. Ой, слухай, кніга мае назву «Па што ідзеш воўча». Працяг таксама мы ведаем гэтай прымаўкі, і я сапраўды задумаўся, і ці маеш ты адказ на гэта, як нам уберагчы тое сваё апошняе, па якое такое адчуванне, што воўча прыйшоў ужо? Я, відаць, занадта апошнім часамі укідваюся ў рэлігію, так? Але я вельмі шмат адказаў на свае пытанні атрымліваю ў пастаянным думанні пра Бога, пастаянным думанні пра Біблію, якую я з цытатаў трохі ведаю. І там сказано, што трэба збіраць свае скарбы не на зямлі, а на небе. А беларускія скарбы, самыя галоўныя, яны збіраюцца на небе. А вось, і гэтых скарбаў ад цябе ж ніхто адабраць не можа. Канешне, гэтыя скарбы, допустим, у 1920-х годах былі моцна адабраныя праз тое, што цэлае пакаленне беларускіх творцаў было сцертае з лица зямлі. Пісьменнікі, паэты, інжынеры, думаннікі, міністры, сяляне, усё было знесена і змеценае, але нешта ж усплывае, нешта ж робіцца вядомым. Конечно, 95% нашай спадчыны, я думаю, у тыя гады было знішчанае. Але па тых 5% мы бачым, і мы яшчэ павінны гэта даследаваць, колькі ўсяго хорошага было створана. А ведаеш, яшчэ ёсць такі выраз, што паміж няма і не было, і няма, але было, каласальная розніца, бо тое было, яно ўплывае на тое, што будзе далей, нават калі яго пастараліся знішчыць. Вось таму я адчуваю сябе ў сэнсе беларускай спадчыны цалкам бяспечна і спакойна. Хаця вось целы ў нас слабыя, пажыць бы падалей хацелася, і самім бы пажыць спакойна і на бацькаўшчыну. Я вельмі хачу да хаты, сёння мне снілася, што заместа ў маёй вёсцы, заместа прыпынку пабудавалі вакзал з Вены. Я думаю, на што тут вакзал з Вены? Я хочу свой прыпынак, сваю хату. І як не хадзіла, там толькі адна Вена. Вось чалавек думае ўвесь час пра гэта, і яму сняцца такія дзіўныя сны. Да, вяртанне. Шмат адчуванняў такіх не вельмі добрых наконт вяртання, таму што не паспеем вярнуцца. Што рабіць вот з гэтым? Не насіцца з гэтым. Мы жывыя. Нам як бы это вельмі нізкая планка, я разумею, але нас не забілі, а мы жывыя, і мы можам ствараць. Это ўжо вялікі дар, па-першае. Па-другое, калі азірнуцца на ўсіх іншых людзей і народы, то, конечно, ёсць вялікія шчасліўцы, а ёсць вялікія нешчасліўцы. Але калі зазірнуць у мінулае тых шчасліўцаў, то можна знайсці вельмі чорныя і няшчасныя старонкі. Нямецчына, это ж проста жах, а не гісторыя. Францыя, тое ж самае. Гішпанія, божа збаў, кашмар нейкі. Амерыка, там жа знішчана 100 мільёнаў людзей для таго, каб прыехалі новыя людзі. Ніхто не жыве шчасліва, усе жывуць на нейкай глебе поўнай крыві, і растуць на гэтай глебе, і даюць плады, і чаго ўжо сябе лічыць такімі выключнымі. Дзеці ёсць, ежа ёсць, задавальненне ёсць. Да, бацькаўшчыну атабралі, так ці мы ж адны такія. Палякі таксама мелі тое ж самае, што мы маем цяпер. Літоўцы настолькі мелі, што іх зрабілася ў 3 разы меней.
ты сказала про тое, что ты как бы человек свабодны у творчасці, маецца на увазе. Хочу пишу, хочу не пишу, ты сказала. Ну да, сапраўды маеш працу, маеш магчымасць, как бы, ну я тут працую працу, а потым мне вот уже нешта так уже стало картеть записать, то я пишу. Я разумею, что гэта пытанне ўжо гучала не один раз падчас іншых размоў. Картеть пачало даўно? Пакуль што яно не настолькі карціць, каб я зрабіла з гэтага гатовы прадукт. А папісваць я папісваю заўжды, у мяне шмат нататнікаў. І пакуль што яно вось толькі так расплываецца, разбухае. Дай ты мне перажыць. Ведаеш, я часамі думаю, што я працую і жыву на занадта вялікіх абаротах для чалавека, у якога сур'ёзны дыягназ. А гэты сур'ёзны дыягназ мне цяпер не замінае, таму што мяне добра падклеілі, падлячылі польскія лекары, благаславі іх Господь. Але ж гэта трэба кантэйніраваць. Я ж просто звычайны чалавек, які хоча жыць, які хоча, пабыць на канікулах. Я много працавала ў жыцці, я цяпер як бы на такіх канікулах, што я цябе много не патрабую, што я цяпер сівая, што я цяпер не магу бегаць, я цяпер слабейшая, чым была. Усё жыццё я была громбаба, вельмі моцным чалавекам была. Мяшок на плячу скінуць і прыперці які-небудзь нават кітаец, это для мяне было нічога, як для маёй бабкі. Але цяпер я не такая. І мне это ўсё трэба кантэйніраваць. Гэта цікава. Я не патрабую спачування і сама сабе не спачуваю. Але кантэйніраваць маю хваробу, маю слабасць, вечную небяспеку, якая надо мной вісіць, гэта цікава. Это вялікая душэўная праца. А гэта страх, што мяне заўтра не будзе. Это страх, што прыходу вясны, бо я захварэла увесну, то бок рак праявіўся ва ўсёй сіле. Я баюся, што калі надыдзе вясна, то ён вернецца. Мне страшна. І на што мне пісаць, калі я так інтэнсіўна займаюся цяпер сабой? Але пішу, але свабодна пішу. І кожны чалавек павінен спачатку жыць, а потым тварыць і працаваць, ей-богу. Мы маем на гэта права. Мы і так усе нацярпеліся, народжаныя на гэты свет. Яшчэ дзецьмі нацярпеліся. Ні ў кого ідэальнага дзяцінства не было. Наколькі мы тут з тым, што мы робім у замежжы, страчаныя альбо не страчаныя для Беларусі? Даходзяць нашае тое, што мы робім, не будзем казаць ужо мы, а вот твая творчасць да людзей у Беларусі? З таго, што я ведаю, вельмі нават даходзяць. Мне перадаюць увесь час прывітанні і падарункі незнаёмыя людзі з розных краёў Беларусі. І вельмі абнадзейлівыя звесткі мне шлюць, што вада пад льдом ўсё яшчэ бруіцца, што людзі робяць сваё, толькі яны з гэтым сваім нікуды не выходзяць, каб зберагчы сябе пад гэтым лёдам тоўстым. Вось. Там нічога не прайшло. 2020 год ты ўжо нікуды не запхнеш. Там толькі чакаюцца. Там толькі чакаюць спрыяльнага моманту гістарычнага, і я таксама чакаю. А ты вот можаш сказаць, калі ён настане? Ты не можаш, і я не магу, і яны не могуць. І якая цяпер задача? Рабіць па магчымасці і зберагчы сябе і правільна выхаваць свае дзяцей. Калі гэты момант настане, безумоўна, не я, ужо веручы табе, і ты не можаш прадказаць. Але калі гэты момант настане, а калі ён настане там не заўтра, паслязаўтра, а праз там 5-10 гадоў, з тымі рэпрэсіямі, з тымі вынішчэннямі, вось ты на пачатку размовы згадала про тое, як вынішчаюць тых же самых кніганошаў, усё, што можа мець дачыненне да распаўсюду нейкай думкі, меркавання, адчуванняў, асмысленняў і ўсё астатняе, а ўпіхваюць сваё, рускі мір гэтых сваіх вот этих там выканаўцаў дзяшовых як 3 копейкі, которые прыязджаюць і збіраюць поўныя масты людзей, поўныя стадыёны людзей, поўныя по 300 тысяч, по 100 і вот тысяч. што мы праз 5-10 гадоў, калі раптам ёсць магчымасць і прыязджаем, а там дзешовыя за 3 копейкі выканаўцы, там гэтыя кніжкі Данцовай умоўнай А вось паўсюль. Данцова нікому не я образна, дзе такія там глядзяць і кажуць, якое што ты со сваёй там этой вот беларускай гэтай.
Слухай, калі б гэта было сапраўды так, не трэба было б ім ніякія рэпрэсіі. Не трэба было б гэтых нашых кніганошаў гнаіць і сотні тысячы і дзясяткі тысяч людзей прапускаць праз канцляры. Яны вельмі проста нас баяцца, і мы для іх вельмі моцны канкурэнт, таму што ў Беларусі ёсць вялікі голад беларускага. Я гэта бачу і па соцсетках, і па тым, што мне людзі распавядаюць. Наколькі я магу сваім уражанням верыць, настолькі я ім веру. Гэты голад з кожным днём умацоўваецца, і ведаеш, і яшчэ людзі вельмі саромяцца пачалі, што усе навокал выстаялі, а мы як бы і не выстаялі, мы сваё не абаранілі. Украінцы стаяць насмерць. А Прыбалтыка выстаяла, прабачце, краіны Балтыі выстаялі, палякі выстаялі, а мы нібыта залітыя вось гэтым рускім, і мы стаім, значит, за тым рускім па самыя ноздры і не выстаялі. Так вот я хочу сказаць, выстаялі, ўсё будзе добра, і ўсё вернецца, ну, нікуды не знікала. І, ведаеш, менталітэт — это не такая штука, которую можна перарабіць 200 гадамі акупацыі, хоць бы 300. Ну, может, калі людзі не хочуць вайны ў масе сваёй і не хочуць ніякай імперыі, як беларусы, то іх не пераробіш за 250 гадоў любымі рэпрэсіямі. А як расейцы хочуць пашырэння сваёй імперыі, то там 80% за тое, каб яна пашыралася, і ўсе скакалі, што вось Крым наш, Донбас наш, а ўсіх знішчыць. Менталітэт, ён нікуды не дзяецца. А на менталітэт накладваецца ўжо і культура, і мова, і ўзаемадзеянні паміж людзьмі, і талака, і індывідуальнасць. Беларусы, яны ж вельмі розныя унутры сябе. Яны адначасна любяць вельмі строгую індывідуальнасць, абароненасць, хутарнасць сваю, так? І на талаку любяць збірацца, але на талаку ісці са сваіх дамоў і вяртацца ў свае дамы, а не каўхоз. Всё добра. То бок нічога страшнага. Не. Кепска, але не страшна. А тое, што збіраюцца на гэтыя расійскія масты розныя, там я бачыла карцінку, як яны на канцэрт прыходзілі, на масце стаялі дзесяткі тысяч. Людзям жа свята хочацца. Людзям хочацца выйсці, каб з імі было разам 200-300 тысяч чалавек. Усе святкавалі, запускалі шарыкі і радаваліся. Я не пашла б на такое свята. Але я разумею, калі маладыя людзі туды ідуць. І старыя таксама. Не трэба неяк так адгарожвацца адмыслова, адмяняць там рускую культуру там ці што-нибудь. Прынясі сваё, і яно само складзецца. Ідэальна то так, але я, напрыклад, рускую культуру адмяняю. І я ад гэтага нічуть не пацярпела. Мне не ўдаецца адмяніць некаторыя падваліны, потому што просто гэта ў галаве гучыць. Я ж з адукацыі расійскі філолог. Я вельмі люблю згадваць цытаты па-расейску. Напрыклад, пераклад, недаўно успомніла шыкоўныя пераклады Гонгары. Я іх па-расейску вучыла, яны ўжо са мной па-расейску застануцца. Празнікі Марічка, празнікі сестрыца. Перакладаць трэба па-беларуску, і тады яно застанецца ў Беларусі. Але ўсё астатняе можна лёгка адмяніць. Разумееш, гэты праект не ўдаўся. Расійскі праект не ўдаўся. Не можа лічыцца быць удалым праект, который 500 гадоў спрабуе вылюдніць і вылюдніць не можа. Ладно, немцы не ўдаліся ў свой час і зрабілі Освенцимы ўсюды. Але это было 12 гадоў, а не 500. Ой, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Тым не менш хочацца спытацца. Ведаеш што? Ты падчас сустрэчы ў царкве у Вільні там сказала у пэўны момант: ну вот я что хотела, сказала, про что вам далей говорить я не ведаю, чым вас тут забаўляць я не ведаю, спяваць я не умею. Навошта падманула? Ты ж умееш спяваць. Умею, але ціхенька і не трапляць ў ноты. Что заспяваць, каб падняць настрой? Вот што б параіла? Ёсць у мяне песня, которую я ўвесь час стараюся здабыць і не магу. Заквітнела зорка, заспявалі пеўні, зашумеў зялёны лес. Выходи у поле сеять семя, что посеешь, что пожнешь. Вось яна якая наша доля, выходи, гляди яе. Чуеш, як цвіце вянок у полі, чуеш, як яна пяе. Не знаю, что гэта за песня. Мне раз Сергей Дубавец нагадаў, я зноў забыла. Але, бляха, вот якая ж яна геніяльная. Карацей кажучы, все, оказывается, умеюць спяваць. Нават той, хто кажа, што не умее спяваць, а заспяваць беларуская такая традыцыя, і вот неяк яно попускае. А ты ведаеш, браце, вот настолькі ты маеш рацыю. Была ў мяне яшчэ сустрэча з каталікамі у нас тут у ксяндза Баркан у касцёле святога Александра, і там заспяваў Алесь Юрковіч.
ці правильно называю прозвішча, Алесь Юркович заспяваў і заспявала яшчэ дзяўчына, которая хормайстар. І мы ўсе праспявалі, канешне ж, купалінку, і мы ўсе праспявалі яшчэ нешта такое ж самае нашае прыўкрасна, рэчаньку. Ведаеш, і я сказала тады сабе і людзям, што нас усіх ахапіў залаты абруч згоды. Ёсць такая цытата з сусветнай літаратуры з ангельскай. Да, спевы чары. О, добры дзядзька, Алесь Юркович, як это ён любіць казаць, светлага вам дня, ну і гэтак далей. Добра, дзякуй вялікі. Ну што ж, дзе можна здабыць кнігу? Якую? Ну, пакуль што тая, што ёсць, па што ідзеш воўча. Па-беларуску, па-літоўску ці па-нямецку, ці па-польску, ці па-якому. Па-беларуску яна ёсць у кнігаўцы. Это цудоўнае месца, туды варта схадзіць і не толькі па кніжкі. Польская прадаецца ў кнігарнях і онлайн. Я бачыла, вельмі добра прадаецца, як мне здаецца. І ўсё онлайн можна купіць на любой мове. Так што заходзьце і купляйце на любой мове. А чытаць варта, асабліва варта чытаць Еву Вежнавец. Дзякуй вялікі. Светлана, перадавай Еве Вежнавец вітанні таксама. Зараз мы з ёй пойдзем, можа, пагуляем. Дзякуй усім яшчэ раз, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.